10 мая ў Слуцку адбыўся ўрачысты рытуал ушанавання дзяржаўных сімвалаў Рэспублікі Беларусь. Традиційно у другую неделю мая у нашей краине отзначается День державного стяга, державного герба и державного гимна Республики Беларусь. У гэты дзень ва ўсіх гарадах і мястэчках нашай краіны праводзяцца ўрачыстыя мерапрыемствы дзеля таго, каб яшчэ раз звярнуць увагу на нацыянальныя сімвалы нашай дзяржавы. І яшчэ раз узбудзіць у сэрцах беларусаў гонар за сваю краіну. Наши державные символы – уособление незалежности и суверенитету Республики Беларусь, яскравое сведчение пераемности историчных традиций и отвешенного імкнення народу до миру и стваральной працы. С гербом, флагом и гимном Беларуси напрямую связаны также главные задачи современности – сохранение единства и сплоченности народа, а также воспитание подрастающего поколения патриотами, искренне любящими свою родную страну. Дорогие друзья, мы, как и вся страна, стремимся вперед. Своими трудами и достижениями формируем новые главы истории Беларуси. Пусть государственный флаг, герб и гимн даже сопровождают все наши значимые свершения. А в наших сердцах всегда живет гордость за родную страну, за трудолюбивый и добросовестный народ. За Случину, с праздником, с Днем государственного флага, государственного гимна и герба Республики Беларусь. Клятву вернасці дзяржаўным сімвалам Рэспублікі Беларусь прынеслі прадстаўнікі маладзёжных грамадскіх аб'яднанняў і патрыятычных клубаў Слуцчыны. З гонарам бяром на сябе адказнасць за будучыню Беларусі. Клянёмся ў вернасці дзяржаўнаму сцягу, дзяржаўнаму гербу і дзяржаўнаму гімну Рэспублікі Беларусь і нашай радзіме, якую яны сімвалізуюць. Клянёмся быць годнымі грамадзянамі Рэспублікі Беларусь, захоўваць мір і згоду на беларускай зямлі і, калі спатрэбіцца, абараняць яе гэтак жа годна і самаадданна, як і нашы прадзеды ў гады вялікай айчыннай вайны. Клянёмся назаўжды захаваць словы гэтай свяшчэннай клятвы ў сэрцы, усё жыццё быць сапраўднымі патрыётамі Беларусі і перадаць любоў да радзімы сваім нашчадкам. Пасля ўрачыстасці ў кінатэатры «Беларусь» адбыўся прэм'ерны паказ фильма «Гимн – это сердце страны». Мы исполним государственный гимн Республики Беларусь. Ребята, гимн – это важнейшее музыкальное произведение для всей нашей страны. Исполнять гимн Республики Беларусь – это большая честь и ответственность для каждого. Надеюсь, все это понимают? Замечательно.